Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сёння мы запрашаем усіх гледачоў размаляваць свой дзень. Прычым якім заўгодна спосабам. Можете намаляваць карціну Нацюрморт, пейзаж ці партрэт. і зрабіце карціну, якую толькі пажадаеце. Можете зарабіць, як і я, намаляваць у паветры. Ці можна на момант заплюшчыць вочкі і ўявіць прыгожую карціну. Выбірайце, які спосаб малявання вам больш падыходзіць. Але сёння абавязкова пабудзьце мастакамі. Толькі адна умова. Карціны павінны быць яскравымі і пазітыўнымі. Паспрабуйце перадаць свой добры настрой усім. Гэта пастараемся зрабіць і мы, вядучыя добраранка. Як вы думаеце, у якім узросце пачалі ствараць свае карціны знакамітыя мастакі? Я ведаю пра некаторых з іх. Напрыклад, вы чулі імя Сальвадора Далі? О, я чула. У яго такія карціны незвычайныя. Карціны іспанскага мастака выстаўлены ў лепшых музеях свету. І ў якім узросце хлопчык Сальвадор пачаў маляваць? Ужо ў 6 гадоў ён зацікавіўся маляваннем. Бацькі нават выдзелілі сыну дзеля гэтага вялікі пакой, каб яму было зручна ствараць свае карціны. І, напэўна, 6гадовы Сальвадор не часта выходзіў з гэтага пакоя. Усё так. Ён цэлымі днямі практыкаваўся ў маляванні наваколля. І многія гледачы любяць маляваць тое, што бачаць з вакна. Першая вядомая карціна пад назвай «Пейзаж паблізу Фігераса», адна з самых ранніх вядомых карцін Сальвадора Далі. А мастаку было ўсяго 6 гадоў. А вось пра Пабло Пікассо вы чулі? Я ведаю такога мастака. У яго шмат карцін. А першае слово, якое вымавіў маленькі Пабло, было слова «аловак». Напэўна, і любімымі цацкамі Пікаса былі алоўкі і пэнзлі. Менавіта так. Яго бацька выкладаў маляванне ў каледжы. Зусім маленькі хлопчык часта прыходзіў на заняткі да бацькі. У яго малюнкі выходзілі лепш, чым у больш сталых вучняў. І, напэўна, праз некаторы час хлопчык падрыхтаваў выставу сваіх карцін. Усё так і было. Ва ўзросце 8 гадоў Пабло напісаў карціну «Пікадор», якой захапляліся і гледачы, і вядомыя мастакі таксама. А мы просім гледачоў добраранка паспрабаваць свае сілы ў маляванні. Можа, пройдзе зусім няшмат часу, і ваша імя прагучыць на ўвесь свет. А мы з задавальненнем прыйдзем у галерэю на выставу вашых карцін. Давайте зараз зробім невялікі перапынак і паглядзім ранішні мультфільм. А я вас гляджу на карціну і пачынаю прыдумваць цэлую гісторыю. У мяне сапраўднае кіно можа атрымацца. Так, калі падключыць фантазію, можна такі цікавы сюжэт прыдумаць. А вы ведаеце, колькі таямніц хаваюць музеі свету? А давайте падзелімся гэтымі сакрэтамі з нашымі гледачамі. Пра знакамітую Трэцякоўскую галерэю вы чулі? Гэта карцінная галерэя, якая знаходзіцца ў Маскве. Там сабраны карціны самых лепшых мастакоў. Дык вось, быў такі выпадак. Карціна Міхаіла Урубеля «Прынцэса Мроя» з'явілася ў галерэі. Толькі наведвальнікі не змаглі яе ўбачыць. А гэта чаму? Таму што карціна была вельмі вялізная і не ўмяшчалася ні ў адну залу галерэі. А дзе ж знаходзілася гэтая карціна? Яна некалькі гадоў прастаяла закручаная ў трубачку. Цікава, а колькі ж важила такая вялізная карціна? Гэта цяжка ўявіць. 500 кілаграмаў. І як выйшлі з такой сітуацыі? Прыйшлося спецыяльна пабудаваць яшчэ адну вялізную залу для карціны «Прынцэса Мроя». А яшчэ якія-небудзь музейныя таямніцы ведаеце? Так, возьмем, напрыклад, карціну Казіміра Малевіча пад назвай «Чорны квадрат». Гэта вельмі знакамітая карціна. Але аказваецца, што доўгія гады яна вісела ў галерэі дагары нагамі. А якая розніца? На квадрат, як не паглядзі, ён аднолькавы. А вось і не. Калі глядзець на карціну пад рознымі вугламі, яна выглядае па-рознаму. Ого, я б ніколі пра гэта не падумала. Проста любую карціну трэба разглядваць вельмі уважліва. Так, падысці да яе бліжэй, потым трошкі далей, разгледзець дэталі, колеры. А яшчэ лепш пазнаёміцца з гісторыяй стварэння карціны. Тады экскурсія па музеі будзе цікавай і карыснай, так? Правільна, Кася. А зараз я прапаную зрабіць невялікі перапынак і паглядзець яшчэ адзін мультфільм.
Мне вельмі захацелася сёння завітаць у які-небудзь музей. А мне хочется знайсці які-небудзь музей, у якім можна паласавацца чым-небудзь смачным. Як вам ідэя аглядаць музейныя экспанаты і ўдыхаць водар свежага хлеба? Гэта цудоўны водар. Яшчэ б і водар булачак з карыцай. Ну ты і пажадала, Кася. Гэта не музей атрымаецца, а пякарня будзе. Магу сказаць вам, што адзін такі музей дакладна адчынены ў Германіі, а называецца ён музей хлебных культур. І што ж знаходзіцца ў гэтым музеі? Тысячы кніг, навуковыя працы, звязаныя з усімі вядомымі разнастайнасцямі хлеба. І каму ў галаву прыйшла такая ідэя зрабіць музей, прысвечаны хлебу? Бацька і сын Эйзелін больш за 60 гадоў таму вырашылі зрабіць такі музей. Я ведаю, што ў кожнай краіне існуе свой рэцэпт смачнага хлеба. І мне так хочацца пачаставацца усімі відамі і выбраць самы-самы смачны. Гэта цудоўная ідэя, Кася. Але самы смачны хлеб – гэта той, што пякуць у тваім доме. Правільна, у яго самы цудоўны водар і самы чароўны смак. Гэта вы дакладна ведаеце? Можаш паспрабаваць. Так, сёння, калі вы будзеце частавацца свежым хлебам ці булачкай, падумайце, калі ласка, які шлях прайшоў хлебны колас, перш чым з'явіцца на нашым стале ў выглядзе духмянага кавалачка хлеба. І, вядома, пастарайцеся есці так, каб не крышыць. А зараз давайте трошечки перакусім і вып'ем смачнай гарбаты. І разам з тым паглядзім цікавы мультфільм. Сябры, а вы ўжо ведаеце, як называюцца геаметрычныя фігуры? А можа, у вас сярод фігур ёсць самая любімая? У мяне ёсць такая. І што за яна? Можа, і нам з Максімам падабаецца такая? Мне вельмі падабаецца круг. Ой, і мне таксама. Напэўна, таму што круг самая вясёлая геаметрычная фігура. І ведаеце чаму? Таму што нагадвае шчырую усмешку. І мы прапануем усім гледачам зараз усміхнуцца. Адчуваеце, як ад усмешкі стала добра і цёпла. Няхай так будзе увесь дзень. Нам вельмі хочацца падарыць вам цудоўны настрой. І каб ён стаў яшчэ весялейшым, давайце разам паглядзім цудоўны мульцік. А зараз надышоў час развітвацца і дамаўляцца пра нашу наступную сустрэчу. Жадаем вам усім цудоўнага дня. А мы будзем вас чакаць каля экранаў тэлевізараў, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!